Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмярковаем падзею Беларусі і за яе межамі, і сённяшняе наше абмеркаванне будзе, як вы здагадаліся, с эканамічным таким вось ракурсам, тому что у нас эфир, чарговы регулярны візіт у нашу студыю нашага выдатнага эканамічнага аглядальніка, аўтара і вядоўцы праграмы «Оптымум» на канале «Беларусы і рынок», на які я раю ўсім вам подписываться, ну і безумоўна не забываючыся подписываться на YouTube канал Еврорады. Андрей Маховский. Прывітанне, Андрей. Вітаю. Ну что ж, Андрей, давай пачнем, можа быть, с актуальнага, с навіны, якая працягвае абмяркоўвацца ад учорашняга дня, і я маю на увазе вызваленне Анджэя Пачобута. Не толькі яго, такі не вызваленне, а абмен. Таму што насамрэч гэта не тое, што там вызвалілі, а памянялі 5 на 5 умоўна шпіёнаў, сярод якіх апынуўся і палізняволены Анджэй Пачобут. Так вось, усё ж такі атрымалася, што нібыта галоўны там камень, галоўная перашкода на шляху да магчымага паляпшэння адносінаў, давай, можа быть, з пункту гледжання эканомікі, эканамічных, гандлёвых адносінаў, аднаўлення сувязяў паміж Польшай і Беларусю, вось зараз можа пачацца. Як ты ацэньваеш? Глядзі, зразумела, што 5 на 5 гэта такое ўсё, зразумела, што для Польшчы гэта было галоўнае, гэта вызваленне Пачобута, аб чым насамрэч і польскія палітыкі казалі, і Радаслаў Сікорскі, і Туск, яны прямо казалі, што галоўная мэта гэта было вызваленне Пачобута. І ты ведаеш, я ведаю, што у Польшчы гэта такая вельмі балючая тэма, да, там вось гэтыя плакаты з Пачобутам просто на вуліцах вісяць, там дзе рэклама павінна вісець. Гэта было, насамрэч, гэта была галоўны такі камень, які ляжаў на гэтым шляху да нармалізацыі адносінаў, да, таму што пакуль сядзеў Пачобут, ніводны просто польскі палітык, ён не мог весці перамовы з беларускімі ўладамі, потому што пакуль сядзець Пачобут, гэта было немагчыма, гэта, я не ведаю, сабе там гроб забіць, вось, паехаць там да Лукашэнкі і з ім сустрэцца. Вось, і учора вось Радаслаў Сікорскі на прэсавай канферэнцыі, ён таксама гэта адзначыў, ён сказаў, што ён спадзяецца, што магчыма пасля гэтага, што гэта адкрывае шлях да нармалізацыі адносінаў. Гэта не тое, каб нармалізуе адносіны, не трэба чакаць, што зараз усё з Беларусі з Польшай будзе добра, да, занадта шмат гадоў гэта было дрэнна, але гэта тое, што можа, гэта першы крок, які трэба было зрабіць, да? Просто першы крок для таго, каб з вами пачалі размаўляць, бо вы не можете нармалізаваць адносіны, пакуль з вами не размаўляюць. Вось, Лукашенко, ён трымаў Пачобут, прычым Лукашенко ж, ён сваімі, ведаеш, ён як Волан-де-Морт зрабіў з Гаррі Поттера вось гэтую сваю немезіду, да, калі ён спрабаваў яго забіць, так і Лукашенко вось сам сваімі рукамі стварыў з Пачобута вось тое, што вось гэты камень, да, вось гэтага, не ведаю, я не скажу Гаррі Поттера, але вось прыдаў такую важнасць яму, таму што ён трымаў Пачобута, ён спадзяваўся, што гэта будзе, што ён сарве нейкі джекпот, і прымусіць вось там, не ведаю, Сікорскага прыехаць, яшчэ каго-небудзь да яго і паразмаўляць. Але атрымалася, як атрымалася, ніякага джекпоту ён, як мы бачым, не сарваў. Вось, прыйшлося пайсці на саступкі, але гэта можа прывесці да таго, што, прынамсі, Беларусь і Польша пачнуць размаўляць, і гэта ўжо важна. Але ўсё ж такі, калі мы кажам, што пачнуць размаўляць, і як сказаў Сікорскі, як кажуць іншыя польскія палітыкі, зараз, умоўна кажучы, мяч на баку Лукашэнкі, што ён зробіць, як ён будзе дзейнічаць, ці можам мы яму давяраць, падмане ці не падмане, і ў дадзенай сітуацыі А калі падманываў Лукашенко? Так. Ж ніколі не падманываў. Такое было, каб Лукашенко падманываў, да. Але, глядзі, не толькі ж вызвалілі Пачобута, і зноў жа Сікорскі гэта адзначыў учора на прэсавай канферэнцыі, не было атакаў мігрантаў на польскія мяжы, вось ужо колькі тыдняў, то бок, вось устрымліваецца Лукашенко ад таго, каб адпраўляць мігрантаў, не можа устрымацца з Літвой, а зараз з Латвіяй, да,
я так разумею, што не ўсё, што ён гэта не вельмі-то ўжо і кантралюе, але вось з Польшай неяк не адпраўляе мігрантаў. То бок, так, беларускім уладам яшчэ, як бы гэта першы маленечкі крок. Беларускім уладам трэба зрабіць яшчэ шмат крокаў. Як бы как просто давесці, што вось так, з намі можна размаўляць, з намі можна мець справы. І, канешне, пры гэтым лепей ўсё ж такі не трасці сваімі гэтымі арэшнікамі там нідзе лішнім разам, бо гэта таксама псуе неяк імідж. Калі мы ўсё ж таки кажам пра магчымае аднаўленне размовы і дзесьці эканамічнай супрацы, пра што можна казаць? Таму што я чытаў меркаванне, да прыкладу, Ігора Тышкевіча, і ён кажа у тым ліку пра транзіт. Што гэта азначае? Які транзіт? Куды? Глядзі, насамрэч так. Глядзі, у нас з 21-го году экспорт у еўразвяз упаў у 14 разоў. Зараз гэта 400 мільёнаў. Там был, зараз я маю на ўвазе ў мінулым годзе. Гэта было ўсяго 400 мільёнаў еўра. То бок гэта нішто практычна. Таму там ёсць шмат вялізнае поле для таго, каб працаваць, да? Вось, калі ён быў 14 разоў больше. Што тычыцца транзіту, нават я тэарэтычна магу, не ведаю, так паспекуляваць і сказаць, што гэта нават можа быць транзіт калійных угнаенняў. Чаму не? Я насамрэч не ведаю, ці ёсць там магутнасці у польскіх портах, але чаму не? Мяркую, што ёсць усё ж такі дастатковая. Але гэта абсалютна тэарэтычная рэч, таму што пакуль зроблены толькі адзін маленечкі вось крок вызвалення пачобута. І крок, які дазваляе польскім палітыкам размаўляць з беларускімі уладамі, просто дазволяе ім размаўляць, бо раней гэта было просто немагчыма. Так, да. Такое палітычнае нібыта пытанне з падкавыркай ці спробай падкавырнуць. Такое палітычную смеласць праяўляе глядач пад нікам НРРЛ і піша: чаму Ціхановская не сустрэла Анджэя? Пытанне рытарычнае. Можна працягнуць і спытацца: а чаму Пазняк не сустрэў Анджэя? Чаму не сустрэў? Чаму і Бабарыка не сустрэў? Чаму там яшчэ хто не сустрэў? Слухай, не ведаю нават, што адказаць на гэтае пытанне, бо а чаму беларускі амбасадар не сустрэў Анджэя? Ведаеш, таму што не сустрэў, таму што яго сустракаў польскі прэм'ер-міністр. Як бы і гэта падкрэслівала тое, наколькі гэтая тэма важная для Польшчы. Так, безумоўна, таму што ўсё ж такі Анджэй хоць і грамадзянін Беларусі, але ён лідар польскай меншасці ў Беларусі, ён как бы асацыюецца найперш з польскай дыаспарай, адстойванне польскай меншасці ў Беларусі, яе праблемаў, і як чалавек найперш, вязень найперш важны для Польшчы. Так, ён стаўся такім сімвалам, я не ведаю, сімвалам вольнага слова, сімвалам мужнасці, таму што мы ж ведаем, што ён адмаўляўся пісаць вось гэта прашэнне памілавання, ён адмаўляўся з'язджаць з Беларусі, нават калі зараз яго вызвалялі, то гэта была з яго боку, гэта была ўмова, што ён можа вярнуцца ў Беларусь. І беларускія ўлады вымушаныя былі, хаця б паабяцаць гэта. Не ведаем, як выканае, калі ён прыедзе на мяжу, ці яго ўпусцяць, але ж яны хаця б гэта паабяцалі, вымушаны былі публічна гэта паабяцаць. Вось, таму, так, для Польшчы гэта вельмі важная тэма. І гэта добра, але ж пры гэтым ён усё ж такі беларускі журналіст і беларускі грамадзянін. Таму гэта важная тэма, як бы наша супольная важная тэма. І, я так мяркую, што голас пачобута, ён будзе вельмі чутны зараз у Польшчы, калі пачобут будзе гаварыць ад імя беларускіх журналістаў, тых, хто за кратамі, ад імя беларускіх палізняволеных, тых, хто застаецца за кратамі, і ад імя Беларусі.
Ну так, безумоўна, вельмі спадзяюся, што Анджэй, ну, зараз ён праходзіць такое медычнае абследаванне, што усе праблемы, якія ў яго хутчэй за ўсё назапасіліся за час знаходжання у лукашэнкаўскіх катавальнях за кратамі, ён здолее справіцца з гэтым, дапамогуць яму польскія лекары, польская медыцына. Ну і мы сустрэнемся і пры сапраўды будзе выканана некае гэтае абяцанне, і калі ён будзе настойваць на магчымасці вяртання, ён сапраўды зможа вярнуцца, не толькі зможа вярнуцца, але што больш важна, гэта не стане яго дарогай ізноўку за краты, і што ён зможа штосьці там рабіць, а не просто знаходіцца на Беларусі, але выконваць свае прафесійныя абавязкі. Абсолютно згоден. І ну і вось бачыш, ну беларускім уладам давялося пайсці на такую саступку, і гэта таксама сведчанне таго, як для іх зараз вось гэта, якое для іх зараз мае вялікае значэнне вось нейкая нармалізацыя адносінаў з суседзямі. Таму што ведаеш, ну Расія неяк ужо не апраўдвае спадзяванняў, як гэта было раней. Мы да гэта яшчэ вернемся, але давай пакуль што можа быць да эканамічных тэмаў, але ну ўжо калі узгадалі Лукашэнку і вот яго сітуацыю, то можа быць звернемся да тэмы яго нядаўняга наведвання чарговай фермы. І тут некалькі момантаў. Пасля ізноўку ўжо ў чарговы раз, ведаеш, амаль па кітайскай гэтай прымаўцы, што можна бясконца глядзець на тое, як цячэ вада, і як пры Лукашэнку мруць цяляты, а ён з гэтым змагаецца. Вось у чарговы раз вось гэтая сітуацыя на фермах яго абурыла, што нават даў загад сваім прапагандысцкім СМІ апублікаваць фоты з гэтых магільнікаў так званых і гісторыі пра тое, як там усё адбываецца. Чаму яно так адбываецца? Ну яно адбываецца вельмі проста. Гэта сістэма, сістэма вось гэтых гіганцкіх гэта вынік гігантаманіі Лукашэнкі, так? Гэта тое, што яны там будуюць гэтыя гіганцкія комплексы, там гэта і свінакомплексы. Гэта ж не толькі цяляты мруць, свінкі таксама ж дохнуць у нас. І свінкі, і кароўкі, не толькі цяляты, ведаеш. Вось гэтыя гіганцкія свінакомплексы, гэтыя гіганцкія вось цялятнікі, так, кароўнікі. Ну, то бок просто як бы ну я ўжо казаў, што ну калі ты там, калі у цябе маленькая некая ферма, і там у цябе 100 кароў, да, і да цябе некае прыйшло, ну я не ведаю, нешта здарылася, нейкая эпідэмія там здарылася у цябе на ферме. Ну добра, у цябе 100 кароў памрэ, а калі у цябе гіганцкая ферма, да, і на ёй там тысячы, дзесяткі тысячаў, то калі што-небудзь туды прыйшло, то яны ж усе і вымруць. Ну як гэта было ну, насамрэч горжа не з цялятамі, гэта просто ну цялят, не ведаю, у Лукашэнкі некае да іх асаблівае стаўленне да цялят. Са свіннямі ўсё значна горш, там просто дзесяткамі тысяч выміралі на гэтых свінакомплексах, там просто вось было, ведаеш, як чорная смерць у Еўропе ў 14 стагоддзі, да, просто ўсе паміралі там, просто десяткі тысяч. Вось гэта вынік гігантаманіі, гэта вынік таго, што вы як бы вы хочаце, вы будуеце вось гэтыя гіганцкія комплексы, збіраеце там гэтых цялят, а у вас ну няма магчымасцяў іх там утрымліваць так, як патрэбна, бо у вас там ні людзей не хапае, кармы вашыя з вашай БНБК, ну яны як бы неяк не тыя, як мы высвятляем зараз, да, там колькі патрацілі грошай на БНБК, да, а на рыбак купляюць дацкія кармы, бо яны таннейшыя, лепшай якасці. Вось гэта ўсё вынік, просто вынік яго гігантаманіі. Але расчароўваюць не толькі цяляты і ну як вынікае і свінні, якія дохнуць вот і траўміруюць тонкую натуру вельмі тонкая псіхіку Лукашэнку, але і чыноўнікі там жа ж таксама там ізноўку адной нагой у турме стаіць, это што ізноўку там не так, што там гэтыя бедалагі не дагадзілі. Слухай, ну чыноўнікі заўсёды, ну слухай, гэта ж
гэта ж насамрэч я мяркую што і чыноўнікі беларускія яны таксама гэта ўжо даўно зразумелі гэтыя словы што я вас усіх пазвальняю я вас усіх пасаджаю ў турму там вы павінны зрабіць тое вы павінны зрабіць тое вы не зрабілі нічого яны ж саміх чыноўнікаў ні да чого не абавязваюць бо яны ж разумеюць што гэта просто просто словы што нікога нікуды не звольніць нікога нікуды не пасадзіць Ну чаму садзіць жа час ад часу час ад часу садзіць але давай паглядзім каго ён садзіць да? Ці гэта якія-небудзь чыноўнікі высокага ўзроўню ці гэта там нават міністру бывае садзіць калі гэта было давай узгадаем калі гэта было апошні гэта ягоны памочнік брыло да быў вось это было даўно не цяпер гэта ну каго ён цяпер садзіць ну ён пасадзіць загадчыка фермы ну так вось да, вось загадчыка фермы мы можем пасадзіць ён нават асабліва звольніць гэтага старшыню райвыканкама не можа бо ён знайсці іншага не можа на яго месца гэта ж колькі некалькі месяцаў таму былі вельмі просто смешныя кадровыя прызначэнні калі там старшыня там я не ведаю ну умоўна я уже не памятаю да там калі старшыня там бярозаўскага райвыканкаму паехаў у Касцюковічы а старшыня там Касцюковічаў паехаў умоўна кажучы ў Пінск а старшыня Пінска райвыканкаму паехаў у Бярозу вось ну то бок ён іх перасаджвае з места на месца бо ну не хапаю яго людзей а іншая історыя калі да яго прыйшлі міністры прасіцца звольніцца да казаць что ну все там мы там выгаранне стаміліся а ён ім кажа ну я з вами павінен па-мужчынскі паразмаўляць ну як жа вы можете сысці а каго я на ваше месца знайду тому гэта яго таму гэта вось гэта все яно нікога ні да чого не абавязвае і самае галоўнае что Лукашенко ён же сам гэта разумее і ад гэтага ён яшчэ больш бесіцца ён бы можа і хацеў іх усіх там я не ведаю пазвальняць пасадзіць у турму адправіць у штурмавыя атрады там на Данеччыну наперадзе каб ішлі да але не можа бо а каго ён возьме бо іншых няма Ну так і можа быть давай трошечку далей ты звярнуў увагу на тое что падчас вось аднаго з гэтых візітаў апошніх на гэтую ферму Лукашенко постоянно казаў про тое что эканоміць Ну ты звярнуў на эту увагу но я так прыгадываю ён же ж по-моему усе гады кажа что мы там павінны берагчы народную копейку і гэтак далей что змянілася не глядзі ну па-першае ён не падчас візіту на одну ферму ён падчас усяго гэтага вось там у яго было 4 дні да ён ездзіў туды-сюды у кожнай лакацыі куды ён прыязджаў ён казаў про тое что трэба эканоміць там вось нават на святым на целятах трэба эканоміць ён сказаў там вось яны пабудавалі нейкі там гэты профілакторый за 810 000 рублёў з металлаканструкцыі Лукашенко сказал ну выдатны профілакторый але чаму ж за 810 000 можна ж было 2 разы танней навошта будавалі яго з металлаканструкцыі у нас там лес гніе у лесе узялі б гэты гнілы лес і пабудавалі з яго ну ён бы разваліўся ну дык пабудуем новы вось і гэта насамрэч апошнім часам я не кажу что менавіта з гэтай гэта турне там гучала але апошнім часам гэта ну вось літаральна месяц-два гэтая тэма эканоміі яна праходзіць ну просто і на галоўны лейтматыў і просто у гэтай падчас гэтай паездкі яно было заўважна бо кожны раз ён гэта казаў кожны раз куды не прыязджаў там трэба эканоміць ну калі на целятах ужо эканомім то на беларусах жа сам Бог велел да эканоміць на беларусах калі на целятах эканомім там ён казаў что ну вось нешта мы там на медыцыну мясцовую занадта шмат грошай выдаткуем что неяк трэба ну там ніякага грошай жа няма вось літаральна про все ну як бы ну і тут ну ведаеш калі ну тут па-першае гэта канешне можа быць узрост ведаеш ну калі ўжо чалавек у пэўным узросце там ну, усе мы ведаем гэтага дзеда які ходзіць па хаце і за ўсімі выключае святло а Лукашенко просто літаральна быў такі дзед калі ён сказаў што трэба выключаць святло як мы все памятаем да вось а по-другое ну грошай пэўна як бы не вельмі шмат а Лукашенко ж ужо ўспрымае гэтыя грошы як свае і ну ведаеш і калі яны там будуюць за 800 000
а ён такі кажа, а трэба было за 300 тысяч пабудаваць, бо гэта ён у яго ж адчуванне, што гэтыя 500 тысячаў гэта з яго карману ўжо вынулі, і вось на нейкі, ну, на цялят, канешне, это святое, але ўсё ж такі, ну, грошы-то свае, грошы шкада, цялят таксама шкада, але грошай шкада больш. Ну так, а калі улічыць тое, што ён чамусьці ўспрымае, што вось гэта ўсё, ну, фактычна ледзь не яго, Так. то гэта ж, как бы, гэта ж маё, вот это вот прападае. Так, это ж чаму святло трэба было выключаць, бо гэта ж яго грошы гараць вось у гэтых там просто выгараюць, і, ну, і гэта не крыўдна. Калі ўсё ж таки пра недахоп грошай, я, конечно, разумею і падтрымліваю, эканоміць трэба, раскідавацца туды-сюды направо-налево, показваючы, якія там мы там можем, гэта не патрэбна, хаця яны любяць гэта зрабіць, пусціць пыл у вочы, дзе не трэба, дзе вот трэба, акурат таки там не эканоміць, але вот што, не ўжо такая праблема зараз менавіта з вялікая з грашыма. Ну, Заўсёды ж вот было такое, так. Калі подціскае, я поеду там да дядзі Вовы, ён подкіне дзеньжат. Ну так, вось глядзі, вось ты слушна заўважыў, што яно як бы яшчэ не так даўно яно было інакш. Гэта былі ягоныя вось гэты ягоная гігантаманія, усе гэтыя мегапраекты, на якія ён гатоў быў выдаткоўваць там мільёны, дзесяткі мільёнаў і нават мільярды, да, і ну так ён казаў, што трэба эканоміць, але пры гэтым на тое, што вось, ну, як бы яму стукнула ў галаву ідэю, ён, ну, не шкадаваў грошай, бо грошы народныя. Вось. А тут вось гэтым разам ён нават сказаў, і калі не ведаюць, памятаеш, ведаеш, і можа іншыя ведаюць і памятаюць, у нас ёсць такая праграма «Адзін раён, адзін праект». Ну, каб у кожным раёне быў пабудаваны як мінімум адзін інвестыцыйны праект. І гэта ж, ну, гэта было такая, ведаеш, ну, священная карова. Ну, то бок кожны, яны вельмі гэтым ганарыліся, ніякіх, ну, павінны ўсе былі пабудаваць. І вось падчас гэтай сваёй паездкі Лукашенко сказаў, што, ну, а можа не ва ўсіх раёнах нам патрэбныя гэтыя праекты, можа ў некаторых раёнах нам не патрэбны праекты, а калі ёсць грошы, то іх лепей сэканоміць, можа і не трэба іх выдаткоўваць. Не, і гэта ну, і гэта больш здаровы падыход насамрэч зараз. Тое, што мы ў яго чуем, да, гэта больш здаровы падыход, таму што, ну, яны будавалі гэтыя праекты, там не гледзячы на тое, ёсць там інфраструктура, ёсць ну, так, шмат якіх праектаў яны карысныя былі, да, але былі і такія, дзе, ну, будавалася просто таму што патрэбна было будаваць. Вось як аграгарадкі гэтыя будавалі, дарэчы, я мінулую праграму якраз рабіў пра беларускую сельскую гаспадарку, і там пра гэта таксама распавядалось. Заходзім на канал «Беларусы і рынок», глядзім апошні выпуск праграмы «Оптымум», і вот больш падрабязна будзе, але працягвай. Да. Там праект 30 гадоў Лукашенко забіваў беларускае село. Дык вось, гэтыя аграгарадкі, якія ён будаваў, там жа, ну, у нас 1500 гэтых аграгарадкоў, але калі была праведзена праверка камітэта госкантролю, высветлілася, яны 300 праверылі, высветлілася, што ў палове гэтых аграгарадкоў ёсць пустуючае жыллё. То бок яны домікі гэтыя пабудавалі, яны думалі, што людзі, як вось гэтыя шпакі, ведаеш, прыляцяць, заселяцца і будуць жыць. А інфраструктуры не было, нічога, працы не было. Таму зараз гэта больш здаровы падыход, ну, калі, ну, ўсё ж таки мы, ну, глядзім на тое, што, ну, што нам рэальна патрэбна, а не таму, што вось ёсць праграма, і мы будзем будаваць. І, ну, і так выглядае так, што Лукашенко разумее, што тых грошай шальных, якія былі раней, іх ужо не будзе. Вось, ну, зараз мы што маем? Зараз, ну, і відавочна, з-за чаго іх не будзе, да? Не будзе іх з-за Расіі, бо ў Расіі вельмі шмат праблемаў. У Беларусі расійскія праблемы прыходзяць з нейкім лагам часовым, гэта, ну, не ведаю, 3 месяцы, можа, 4 месяцы, да? То бок праз 3-4 месяцы мы пачнем адчуваць тое, што зараз адчувае Расія, а зараз Расія адчувае вялікі дэфіцыт сродкаў. І вось давай працягнем гэтую тэму, але праз такі праз іншыя дзверы зойдзем, праз нафтавыя. Адна з краінаў персідскай затокі, якая актыўна здабывае нафту, хто это? Арабскія Эміраты. Да, Арабскія Эміраты выйшла з праграмы з вот гэтай ОПЕК+. І не толькі ОПЕК+, яшчэ і ОПЕК. І ОПЕК.
что гэта азначае і что гэта азначае для той же самой России, да прыкладу? Ну глядзі, там трэба па-першае, что такое эміраты? Эміраты гэта, ну можна казаць, адзін з сузаснавальнікаў ОПЕК. Яны там з 1967 здаецца года, то бок вельмі даўно. Яны выхад, ну як бы ОПЕК гэта што? Гэта квоты, там кожная краіна выдзяляліся квоты на тое, і колькі вы будете здабываць нафты, колькі яе прадаваць, каб кошты на нафту не падалі там занадта, каб гэта было выгодна. Вось эміраты незадаволеныя гэтымі квотамі былі, ну яны ўжо даўно былі незадаволеныя, яны лічылі, што ім трэба крышачку павялічыць гэтыя квоты, вялі перамовы, але ну вось такім каталізатарам стала, канешне, вайна у Іране, і тое, што эміраты як бы незадаволены, ну па-першае, ОПЕК плюс Іран, ён таксама удзельнік ОПЕК плюс, ОПЕК плюс Расія, якая падтрымлівае Іран таксама, да, і вось, ну вы як бы партнёры, да, а пры гэтым адзін ваш партнёр вас бомбіць, не дае вам экспартаваць нафту, а другі партнёр пастаўляе яму вось зброю, каб ён мог гэта рабіць. Ну як бы і можна зразумець, што ёсць некаторая незадаволенасць. Вось. Зараз, ну яны з 1 траўня выходзяць, адразу не будзе, канешне, ніякага такога ўплыву на кошты на нафту, і нафты новай на рынку не з'явіцца, таму што зараз у іх праблема, яны не могуць прадаваць столькі нафты, колькі яны хочуць, не таму, што ёсць квоты, а таму, што ну просто фізічныя абмежаванні, да, пакуль праліў армузскі перакрыты, ну як бы яны зараз прадаюць меней, чым яны ў прынцыпе маглі бы. Там у іх ёсць нафтаправод, але яго магутнасці яны ў 2 разы меней, здаецца, чым быў іхні экспорт, ну да пачатку вось гэтага ўсяго. Вось. Але гэта важна на будучыню. Бачаюся. Таму што калі праліў адкрыецца, то па-першае з'явіцца вось гэта нафта ад эміратаў, і ну як бы глядзі, ёсць вялікія апасенні, ёсць вялікія апасенні таго, што нават калі праліў адкрыецца, кошты на нафту не будуць зніжацца вельмі хутка. Ну то калі з'явяцца дадатковыя аб'ёмы, то відавочна яны будуць зніжацца хутчэй. Па-другое, вось гэтаму прыкладу эміратаў могуць за імі пайсці і іншыя, да? Таму што ну калі эміраты павялічваюць там продаж, то а чаму мы павінны сябе абмяжоўваць? І гэта яшчэ большая небяспека, так? І гэта значыць, што вось калі праліў гэты адкрыецца, то кошты на нафту яны будуць зніжацца хутчэй, чым калі б вось эміраты заставаліся у складзе ОПЕК. Ну а для России гэта відавочна, што для России кошты на нафту гэта ж ну галоўны такі адзін з галоўных чыннікаў, як там Россия сябе адчувае. Пры тым, што і тут ёсць яшчэ такая рэч, у адрозненні ад гэтых арабскіх краінаў, тут чаму для России гэта балюча, Россия не можа павялічыць экспорт сваёй нафты. То бок вось ну значна павялічыць, то бок яны могуць пакуль Европа не прымае нафту. Ну там ёсць і тэхнічныя абмежаванні, па-першае, а па-другое, там ёсць кінетычныя санкцыі з боку Украіны, якія ўжо значна абмежавалі экспорт расійскай нафты. Вось таму там шмат якіх чыннікаў. Але вось давай мы просто улічым, калі мы глядзім на будучыню, зараз на дадзены момант расійскую нафту атрымліваюць Угоршчына і Словаччына. Зараз на фоне вось гэтай праблем с нафтай, звязанай з вайной в Іране, ці не как бы пойдуць і іншыя еўрапейскія краіны па шляху ўсё ж таки вяртання да карыстання, да набыцця расійскай нафты і газу? Ну глядзі, на гэта пытанне я не магу адказаць, ці пойдуць яны ці не. Ну на жаль, гэта пытанне да еўрапейскай. Ну уявім сабе, што пойдуць. Магчымасці я асабліва не магу, і магчымасці для Лукашэнкі. Ну слухай, я асабліва не вельмі магу гэта зараз сабе ўявіць, шчыра кажучы, што вось ну не некаторыя ну могуць, але ёсць еўразвяз, да, і тое, што ну Угоршчына і Словаччына яны атрымоўвалі гэтую нафту і раней. Ну то бок гэта не тое, што яны там вось з-за крызіса у Іране яны там атрымалі дазволы, ці яны пачалі яе закупляць. Яны ж не атрымоўвалі гэту нафту толькі таму, што Расія разбамбіла нафтаправод і Украіна яго рамантавала. Ну вось скончылі рамонт, нафта пайшла.
Ну яно неяк супала з тым што Орбана не выбралі так ну але гэта я мяркую гэта супадзенне абсолютно да гэта абсолютно супадзенне то бок яны не сталі новымі пакупнікамі нафты в Угоршчына і Славаччына яны былі у іх было спецыяльнае дазваленне ад еўразвязу купляць расійскую нафту бо ну там некаторы час бо у іх там няма магчымасці атрымоўваць іншую нафту іншая справа что там Орбан асабліва ну не прыкладаў намаганняў каб атрымоўваць каб перайсці на іншую нафту да але ж ну гэта як бы то бок гэта старыя пакупнікі не з'явілася новых зараз пакупнікоў у Еўропе расійскай нафты Таму ну як бы гэта павінна быць рашэнне ўсё ж таки еўразвязу каб еўразвяз там кагосьці ну камусьці таксама дазволіў купляць расійскую нафту Ну я пакуль што не бачу каб еўразвяз такое рашэнне даваў ну то бок вось там ну новы пакет санкцыяў зараз быў там ён быў менш Дарэчы калі ўжо закранули гэты пакет санкцый як ты ацэньваеш ён усё ж таки закранае ён б'е по там рэжыму там уплывае на яго ці не вот тому что я чуў і такія выказванні что ну как бы асабліва ніякага уплыву і ціску не будзе адчувацца за гэтага пакета Ну глядзі не насамрэч важнасць гэтага пакета ў тым что ён перакрывае шляхі да абыходу санкцыю які ну як бы ну болей чым раней да вось там ну там знайшлі некія там ну другасныя санкцыі на Кіргізію там уведзеныя да за станкі якія з Кіргізіі ішлі ў Расію ну еўрапейскія станкі якія праз Кіргізію ішлі ў Расію то бок тут важнасць вот гэта ну насамрэч просто ну шчыра кажучы да ну асабліва калі казаць про Беларусь да ну нема ў еўразвязу не засталося ўжо асабліва ніякіх таких санкцыяў новых якія можна ўвесці ну там супраць Беларусі каб яны вось вельмі моцна паўплывалі ну просто ну увесь экспорт беларускі у еўразвяз там 400 мільёнаў долараў Ну нават калі яго абмяжуюць у 2 разы там новымі санкцыямі яшчэ нешта забароніць ну гэта все равно не вельмі вялікі ўплыў А что ну что больш значна гэта тое что закрываюць вось гэтыя шляхі да абыходу санкцыяў Таму яно ведаеш яно не выглядае неяк так медыйна вось гэтыя санкцыі новыя да як вось там першыя пакеты якія ўводзілись там забарона там імпарту таго сяго забарона там экспорту беларускіх калійных угнаенняў вось яны ну, гэта все выглядала болей медыйна але гэтыя тоже маюць значэнне менавіта ў тым сэнсе што яны закрываюць вось гэтыя лазейкі якія былі для того каб абыходзіць санкцыі не ўсе канешне яны застаюцца і будуць заставацца і будуць знаходзіцца новыя Ну тут галоўнае каб гэтыя іх знаходзілі іх закрывалі а кожны раз пошук новага шляху гэта ну гэта дадатковыя выдаткі Слухай, давай два коротких пытання может быть на завяршэнне нашай сённяшняй размовы па-першае я вось читаю навіны і перыядычна натыкаюся на тое что некае прадпрыемства там збанкрутавала там некае прадпрыемства прадаюць Вось зараз апошняя сённяшняя навіна на таргах зноўку спрабуюць прадаць завод які выпускаў гарэлку брэндзі і лікёры і гэтак далей так, ну ўсё бывае банкрутуюць прадпрыемствы ствараюцца новыя ці ўсё ж таки тут трошку нешта іншае Слухай, не, ну тут дакладна нешта іншае Ну не ў гэтым канкрэтным прадпрыемстве а ўвогуле Магчыма у гэтым канкрэтным таксама да тут дакладна нешта іншае тут дакладна мы павінны казаць про тэндэнцыю не про тое что там адзін збанкрутаваў другі збанкрутаваў мы павінны казаць про тэндэнцыю тэндэнцыя ў тым что прыбыткі зніжаюцца беларускіх прадпрыемстваў рэнтабельнасць зніжаецца беларускіх прадпрыемстваў і як бы ну вось гэтая сітуацыя калі і трэба яшчэ разумець что вось гэта ну тое что мы бачым вось гэтыя там паказчыкі по прыбылях по прыбытках по рэнтабельнасці гэта ну і там ёсць вялікія скажэнні статыстычныя Таму что ну напрыклад калі нам кажуць да что вось сярэдняя рэнтабельнасць по беларускай сельскай гаспадарцы там больш за 5%. Але ж пры гэтым там ёсць два паказчыка адзін паказчык просто сярэдняя рэнтабельнасць а другі паказчык это сярэдняя рэнтабельнасць без уліку дзяржаўнай падтрымкі
і вось без уліку дзяржаўнай падтрымкі рэнтабельнасць беларускай сельскай гаспадаркі яна знаходіцца ў раёне 1%. То бок гэта амаль гэта азначае, што вялікая колькасць іх фактычна стратная. Жывуць яны толькі дзякуючы дзяржаўнай падтрымцы вось дзяржаўным субсідыям. Там у 2020 годзе беларускія чыноўнікі, калі гэта можна было яшчэ казаць, казалі, што 70% беларускіх вось гэтых сельскагаспадарчых прадпрыемстваў, там саўхозы, калхозы, яны зараз па-іншаму называюцца, да, там кааператыўныя гаспадаркі, яны не могуць працаваць без пастаяннай дзяржаўнай падтрымкі. 70%. Таму я думаю, што і па іншым атраслях там таксама вось гэтая карціна яна можа быць вельмі моцна скажоная і рэальны стан беларускіх прадпрыемстваў ён горшы, чым мы бачым па вось гэтай афіцыйнай статыстыцы. А для такіх прадпрыемстваў працоўныя рукі, наколькі яно гэта актуальнае пытанне, няма што вырабляць, праблемы эканамічныя, дык што нам там шукаць супрацоўнікаў? Няма і добра. Не, так глядзі, так это тое, што мы ў вясну мінулую абмяркоўвалі, калі я казаў, што вось гэты попыт на працоўную сілу ён будзе зніжацца ў Беларусі, што не будзе ён расці, але не таму, што там стало лепей, але таму, што становіцца горш, таму што аб'ёмы вытворчасці зніжаюцца і вам трэба менш працаўнікоў. Вось, і так мы гэта і назіраем. Зараз не такі попыт на працоўную сілу, як ён быў там ось, год назад. Ну і на завяршэнне наша любимая тэма курс долара. Яна любимая, я не ведаю. Таму што ўсё ж такі пакуль яшчэ беларусы не адвучыліся ад гэтай звычкі аўтаматычна пералічваць усе кошты, якія яны бачаць у долар. А колькі гэта ў доларах будзе? І з аднаго боку мы назіраем гэтую сітуацыю з доларам, які такое адчуванне, што ўсё ж такі слабее і слабее, ці вагаецца, але з такой тэндэнцыяй на аслабіванне. У той жа час чамусьці так супала, што апытанні рабілі і нашыя калегі, і мы таксама про тое, што ўсё ж такі у якой валюце там ці якім чынам беларусы захоўваюць свае зберажэнні. І пераважная большасць запытаных кажа, што ўсё адно захоўваюць у доларах. Дзесьці там троху у еўра яшчэ, там можа быць юанях там ці яшчэ якіх-небудзь, але долар на першым месцы. Пры тым, што выказваюцца перасцярогі, што вы ад гэтага згубіце, што это рызыкоўна пры сённяшніх умовах і гэтак далей. Але беларусы ад гэтай не адмаўляюць, праходзілі ўжо, калі нам казалі, што лепей ад долара адмоўцеся, а потым аказалася, што ўсё ж такі лепш за банк працуе. Тым не менш, тваё бачанне вось гэтай сітуацыі, ці варта сёння давяраць долару, ці можна ў ім захоўваць свае зберажэнні, што чакае курс? Слухай, калі мы кажам про Беларусь, да, то мне гэта падаецца нейкі крышачку дзіўным захоўваць у доларах. Гэта ўсё інерцыя. Калі вы хочаце захоўваць, то хоць у еўра захоўвайце. Бо дзе вы гэтыя долары будзеце выдаткоўваць? Ці шмат людзей паедзе ў Амерыку, каб там патраціць свае долары? Хоць у еўра ўжо захоўвайце, я не ведаю. Гэта неяк выглядае больш лагічным. Вось. Таму што рэальна Таму што давер амерыканскай эканомікі, курсу долара, заўсёды я магу пайсці ў абменнік, памяняць, а яшчэ курс вырасце, яшчэ выйграю там сабе капейкі, але я згодзін, што ёсць такая інерцыя. Мне падаецца, што еўра больш лагічна, але окей. Так, гэта кажа просто пра недавер да беларускага рубля і да таго, што яны так і не вярнулі гэты давер. Пры тым, што колькі гадоў ужо беларускі рубль досыць стабільная валюта. Слухай, з 15-го году, як там яны перасталі рэгуляваць курс беларускага рубля, то ён ужо даволі стабільная валюта, але пры гэтым, вось бачым, што бачым. Усё роўна даверу да беларускай валюты няма. Бачыце, ўсё ж таки падтрымлівае ён альбо Коула, альбо Лукашенко ў сваіх выказваннях, я нават не ведаю, таму што Коул сказаў, што Лукашенко хоча, каб Беларусь была
членам сем'і еўрапейскіх нацый. А калі будзе членам сям'і еўрапейскіх нацый, то еўра. Вось нам еўра, да, трэба еўра, да. Дзякуй вялікі, на сёння развітваемся з нашим гостем. Я нагадаю, что у нас у эфиры быў палітычны аглядальнік, аўтар і вядоўца праграмы «Оптымум» на канале «Беларусы і рынок», на які раю усім подписываться, Андрей Маховский. Дзякуй, Андрей, а вы не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорада, и калі у вас есть такая магчымасць, падтрымайце нас, ёсць там адмысловая кнопачка, да, і калі не зрабілі, можна праз адлічэнне піта для тых, хто ў Польшы гэта зрабіць. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве Беларусь, да сустрэчы.